сонце, як звичайно, нема ладу. Той балаховец, той прабальшавік СР держава у судоргах, затое аж три уради беруть готовку за послуги на поверх. Пророков протьма, кожны вы самобону, нешта верзе пра вызваленне дня ход. А у нас с тобой хронічны враг патронаў, зрэшты зброі адчувальны недахоп. Правадыры сваёю праўдай дрызняць, і паміж соку высвятляюць, хто ж і шпех. Пакуль пад сенежавым быстрыцай і вызнай, крывёю уласнай мы свянцаем снег. Зрудзеў абшар ад сучы і да лані, шырэлі твары ад дымоў парахавых. И все, что маем на протяг смагання, патрон апошні, ды апошні уздык. Ахвярны чын, альбо штабныя звады, нащадкам будуць, як про нас распавядаць. Аднак пакуль яшчэ луна ясцях брыгады, тых каб жыла, пайшлі што паміраць. Аднак пакуль яшчэ луна ясцях брыгады, тых каб жыла, пайшлі што паміраць.